Настолькі бессэнсоўных дэпутацкіх выбараў у Беларусі яшчэ не было ніколі. Упершыню улады нават не спрабавалі стварыць хоць нейкую ілюзію канкурэнцыі, а наадварот, самадзейнасць была пад татальнай забаронай, настолькі, што дакументы не прымалі нават у сваіх жа. Прыхільнікаў Лукашэнкі, якія без дазволу зверху спрабавалі стаць кандыдатамі, проста не дапускалі да выбараў. Урок 2020 года Лукашенко вывучыў вельмі добра, таму асобы будучых дэпутатаў былі зразумелыя задоўга да імітацыі галасавання. Галоўны момант – усе яны так ці інакш працуюць на дзяржаву. Гэта чыноўнікі, сілавікі, вайскоўцы, медыкі, чыгуначнікі і работнікі адукацыі. Сярод дэпутатаў няма бізнесменаў, іпэшнікаў, нейкіх рэстаратараў альбо музыкаў ці рэжысёраў. А чаму так? Адказ вельмі просты, бо галоўнае патрабаванне да дэпутата – гэта лаяльнасць, лаяльнасць і яшчэ раз лаяльнасць. Усё астатняе няважна, бо дэпутацкае крэсла не прадугледжвае нейкай самастойнасці і ад гэтых так званых народных абраннікаў ніхто і не чакае ніякіх ініцыятываў. І каб вы разумелі, каго цяпер пасадзілі ў беларускі парламент, мы раскажам пра асобы некаторых самых заўважных беларускіх дэпутатаў. Гісторыка і археолага Ігара Марзулюка вы дакладна мусіце ведаць, калі не праз яго прафесійную ці палітычную дзейнасць, то як героя мемаў. У 2019 годзе шырока разышлося відэа, дзе Марзалюк са слязамі на вачах апантана пляскае ў далоні падчас выступу Лукашэнкі. Альбо на гэтым відэа, пасля якога Марзалюк апраўдваўся, што быў не п'яны, а якраз у той момант проста на нагах перанёс мікраінсульт. Увогуле, персона Марзалюка вельмі цікавая, бо ён выхітраецца сумяшчаць шчырую прабеларускасць з абсалютнай падтрымкай Лукашэнкі, які у асаблівай любові да беларушчыны незаўважны. Марзалюк жа размаўляе на беларускай і яе абараняе. Акрамя таго, ён выказваўся ў падтрымку дняволі. У маладосці быў прыхільнікам Зянона Пазняка, а свайго сына гісторык назваў Альгердам у гонар вялікага князя літоўскага. Праўда, у канцы 90-х Ігар вырашыў рабіць навуковую кар'еру. І калі не адмовіўся ад сваіх палітычных поглядаў, то перастаў іх паказваць. Бо навука ў Беларусі цалкам падпарадкоўваецца дзяржаве, і разлічваць на нейкую высокую пасаду, калі ты адкрыты апазіцыянер, не варта. З часам Марзалюк і ўвогуле заняў цалкам праўладную пазіцыю, а яго сустрэча з Лукашэнкам стала для правінцыйнага гісторыка лёсавырашальнай. У 2008 годзе на урачыстым адкрыцці Магілёўскай ратушы Марзалюк суправаджаў Лукашэнку і губернатара вобласці Батуру. Ён прачытаў ім цэлую лекцыю па гісторыі, пасля чаго кар'ера Марзалюка рэзка пайшла ўгору. Пра яго не забыліся і праз пару гадоў уключылі ў Савет Рэспублікі, а ў 2016 упершыню зрабілі дэпутатам парламента. Там ён застаецца і сёння. Прычым Марзалюк паставіў адметны рэкорд. Па негалосных правілах больш чым на 2 тэрміны ў дэпутаты не пускаюць. Марзалюк жа сеў у дэпутацкае крэсла аж у 3-й раз запар. Да яго такое дазвалялася толькі спікеру палаты прадстаўнікоў Андрэйчанку. Праўда, Марзалюк шчыра адпрацоўвае ўсе гэтыя бонусы. Ён, не саромеючыся, ухваляе асабіста Лукашэнку і ўсе нават спрэчныя рашэнні ўлады. Дэкрэт пра дармаедаў, знос крыжоў у курапатах, падаўленне пратэстаў 20-го года. Таксама Марзалюк называў нацысцкім вокліч «Жыве Беларусь», хаця ён, як гісторык, дакладна разумеў, што кажа хлусню. Аплочваецца такое добра. З дэкларацыі Марзалюка за 22 год бачна, што ў яго аж 2 кватэры. Адна ў Мінску і адна ў Магілёве, а яго месячная зарплата складае больш за 8,5 тысяч рублёў. Таксама вы можаце ведаць яшчэ аднаго новаспечанага дэпутата – Аляксандра Шпакоўскага. Калісьці ён быў у апазіцыі да Лукашэнкі і на выбарах 2006 года нават ахоўваў незалежнага кандыдата ў прэзідэнты Аляксандра Меленкевіча. Дакладна невядома, ці меў Шпакоўскі сувязі з уладамі ўжо тады, але праз некалькі гадоў ён цалкам упісаўся ў структуры гэтай улады, стаўшы адным з самых актыўных лукашэнкаўскіх прапагандыстаў. Пасля пратэстаў 20-го года, а затым і пачатку вайны, Шпакоўскі апраўдваў любыя дзеянні і Лукашэнкі, і Пуціна, гастралюючы як па беларускіх, так і па расійскіх прапагандысцкіх тэлеперадачах. За гэта яму аддзячылі. Спачатку Лукашэнка ўзнагародзіў Шпакоўскага медалём за працоўныя заслугі, а пасля так званага палітолага прызначылі дыпламатам у Маскву, зрабіўшы дарадцам пасланнікам беларускай амбасады ў Расіі. Цяпер Шпакоўскаму далі і дэпутацкае крэсла.
Яшчэ адзін цікавы дэпутат Александр Барсукоў. Ён генерал-маёр міліцыі, былы намеснік міністра ўнутраных спраў, а цяпер памочнік Лукашэнкі. Супраць Барсукова аж двойчы ўводзіліся санкцыі Еўрасаюза пасля прэзідэнцкіх выбараў як у 10-м годзе, так і ў 20-м. У тлумачальнай частцы гаварылася, што ён асабіста каардынаваў разгоны дэманстрантаў, а таксама удзельнічаў у рэпрэсіях супраць апазіцыі. З 2011 да 2017 года Барсукоў быў кіраўніком мінскай міліцыі, 17-га намеснікам міністра ўнутраных спраў. З гэтай пасады яго знялі ў восені 20-га пасля 3 месяцаў масавых народных пратэстаў і зрабілі лукашэнкаўскім памочнікам па Мінску. Але пасля сыходу ў чыноўнікі Барсукоў нядоўга сумаваў па сілавых структурах. Ужо ў 22-м годзе ён узяў на сябе куратарства над новым асобым атрадам спецыяльнага прызначэння «Рысь», асноўнымі задачамі якога з'яўляюцца барацьба з незаконнымі ўзброенымі фармаваннямі і дыверсійнымі групамі. Праўда, пакуль дыверсантаў асабліва няма, і гэтыя новаствораныя спецпадраздзяленні займаюцца у асноўным жорсткімі затрыманнямі беларусаў за каментары і лайкі ў інтэрнэце. Таксама ў дэпутаты вырашыў пайсці вядомы прапагандыст Вадзім Гігін, цяперашні гендырэктар Нацыянальнай бібліятэкі. Раней ён узначальваў факультэт філасофіі і сацыяльных навук БДУ і да 17-го года вёў на АНТ перадачу «Справа прынцыпу», куды запрашаў людзей розных палітычных поглядаў, як лукашэнкаўцаў, так і апазіцыйных палітыкаў. Але ж быў у гігінскага ток-шоу адзін нюанс. Амаль у кожным выпуску прысутнічалі тыя ці іншыя прарасійскія актывісты. Па чутках гэта і стала прычынай закрыцця перадачы. Тады часы былі ўсё ж іншыя. Цяпер жа Гігін працягвае сваю прарасійскую і антызаходнюю рыторыку. Так ён прапаноўваў, цытата, «увесці нулявую талерантнасць для ўладальнікаў карты паляка», а таксама пагражаў апанентам рэжыму за мяжою забойствамі. Сёлета з ягонай ініцыятывы выключылі са школьнай праграмы «Каласы пад сярпом тваім» Уладзіміра Караткевіча. Таксама Гігін уваходзіць у склад сумнавядомай камісіі па вяртанні палітуцекачоў. Восенню 22-го Гігін ездзіў назіральнікам на рэферэндум у так званую Луганскую народную рэспубліку. Усё гэта не засталося без увагі, як замежнікаў, так і лукашэнкаўцаў. Першыя унеслі яго ў апошні санкцыйны спіс Еўрасаюза, а другія зрабілі дэпутатам. Упершыню стала дэпутаткай спартсменка Анастасія Мірончык-Іванова, якая займаецца лёгкай атлетыкай, а канкрэтней скокамі ў даўжыню. Праўда, большым спартыўнымі дасягненнямі Іванова вядомая сваёй публічнай падтрымкай Лукашэнкі і яго сілавікоў. Напрыклад, яна дзякавала Карпянкову за стварэнне дзіцячых вайсковых клубаў, ды і яна таксама не адстае ад Лукашэнкі ў сваіх развагах. Спартсменка з гонарам расказвала, як абрэзала стужку ад свайго бронзавага медаля чэмпіянату свету. Прычына – стужка была весялковых колераў, што, на думку Анастасіі, сімвалізуе ЛГБТ. На гэтай тэме ў яе увогуле асаблівая фіксацыя. На помосте соревнования, по-моему, этапа бриллиантовой лиги, либо какого-то международного турнира. Вот, стоял помост для прыжков в длину, и возле здания администрации, там парламента, по-моему, они проводились, эти соревнования. Все было украшено в ЛГБТ-флажках, в том числе ветродуй, вот, где спортсмены ориентируются на флажок с флагом. Вот, то есть я стою четко на разбеге, смотрю на этот ветродуй, ну, мне как бы не очень приятно. И никто у нас об этом не спрашивал. Цяпер Мірончык-Івановай ужо 34 гады. Па спартыўных мерках гэта амаль пенсійны ўзрост, але яна ўжо загадзя пачала рыхтавацца да наменклатурнай кар'еры, паступіўшы ў Лукашэнкаўскую акадэмію кіравання. Так што дэпутацтва, падобна, гэта толькі першы крок на яе чыноўніцкім шляху. Чакана атрымалі дэпутацкія крэслы і нядаўнія высокія чыноўнікі. Як і прагназавалася, дэпутатам прызначылі Ігара Сергіенку, кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі, а таксама Ірына Касцевіч памяняе пасаду міністра працы на месца ў парламенце. Абое яны чыноўнікі са стажам, а Сергіенка яшчэ і 30 гадоў служыў у КДБ, і абое яны людзі ўжо не маладыя. Касцевіч 57 гадоў, а Сергіенку 61. Таму падобна, што для гэтых чыноўнікаў прызначэнне дэпутатамі фактычна стала выхадам на ганаровую пенсію.
Дэпутатам стаў і Азаронак. Праўда, не сам адыёзны прапагандыст, але яго блізкі сваяк. Гэта Віктор Азаронак, чыноўнік з лепельскага райвыканкама і дзядзька Рыгора Азаронка, а дакладней, родны брат яго бацькі, вядомага прапагандыста 90-х Юрыя Азаронка. Прычым правінцыйны чыноўнік працягвае сямейныя традыцыі. Як і належыць чалавеку з прозвішчам Азаронак, ён паліваў брудам захад, эмігрантаў і апазіцыю і спяваў дыфірамбы Лукашэнку. Праўда, рабіў гэта не па тэлебачанні, а ў раённай газетцы «Лепельскі край». Ці то спрацавала гэта, ці то прозвішча, ці то яшчэ нешта, але ж у выніку дэпутацкае крэсла Азаронку ўсё ж далі. На другі дэпутацкі тэрмін пусцілі ў парламент і камуніста-лукашыста Сяргея Клішевіча. Гэта былы першы сакратар мінскага гаркама БРСМ і былы ідэолаг Мінгарвыканкама, а таксама актыўны член беларускай камуністычнай партыі. Магчыма, вы памятаеце яго па скандалу ў 16-м годзе. Тады на адкрыцці помніка Леніну ў Мінску менавіта Клішевіч біў Змітра Дашкевіча і дапамагаў АМАПу затрымліваць актывіста. Адзначыўся дэпутат і ў 20-м годзе. Падчас праўладнага велапрабегу ён паказваў факт аўтамабілістам, якія сігналілі і выкрыківалі словы асуджэння. Клішевіч вядомы і сваімі адыёзнымі выказваннямі. Так, напрыклад, ён прапанаваў вазіць айцішнікаў з рыдлёўкамі ў Хатынь, цытата, каб яны прасякліся духоўнасцю. Дэпутаткаю зрабілі і прэс-сакратарку генпракуратуры Анжаліку Курчак. Яна верна служыць начальству, агучваючы самыя абсурдныя тэорыі ўлады. Напрыклад, што child-free альбо адсутнасць у сям'і дзяцей аказваецца аж цэлая пагроза нацыянальнай бяспецы Беларусі. Все эти течения child-free – это больше, так сказать, проявление, так сказать, новой демократии. И мы понимаем, что на сегодняшний день активно идет массированная, так сказать, атака на всех информационных ресурсов относительно пропаганды тех или иных ценностей, которые, так сказать, препятствуют развитию там, семейных отношений, да, направлены там, на однополые браки. Да, и все это, в свою очередь, представляет угрозу нашей национальной безопасности, угрозу нашей демографической политики. Поэтому, конечно же, мы не можем оставаться равнодушными, и мы тоже в этой сфере должны противодействовать. Увогуле, шлях з прэс-сакратароў сілавога блоку ва ўладу не навінка для лукашэнкаўскай Беларусі. Раней, напрыклад, міліцэйскую прэс-сакратарку Чамаданову паставілі ажно галоўным ідэолагам Мінска. Цяпер па падобнай сцежцы ідзе і Курчак. Не пакрыўдзілі і скандальнага кіраўніка беларускага чырвонага крыжа Дмітрыя Шаўцова. Ён цяпер таксама дэпутат. Шаўцоў узначальваў чырвоны крыж трохі больш за 2 гады, але за гэты час паспеў адзначыцца. Ён актыўна наракаў на негуманнасць Еўропы падчас разгару штучнага міграцыйнага крызісу і запоўніўся яшчэ некалькімі заявамі. Напрыклад, ён казаў, што гомасексуальнасць патрабуе лячэння. Пасля пачатку вайны беларускі чырвоны крыж заняўся у тым ліку вывазам украінскіх дзяцей у Беларусь, а сам Шаўцоў засвяціўся на Донбасе ў швэдары з літарай Z, сімвалам расійскай агрэсіі. Праз усе гэтыя скандалы міжнародны чырвоны крыж запатрабаваў звольніць Шаўцова. Беларускія ўлады адмовіліся. Тады міжнароднае фінансаванне беларускага чырвонага крыжа было спыненае. Праўда, лукашэнкаўцы не разгубіліся і вырашылі, што цяпер грошы на арганізацыю будуць спаганяць беларускіх медыкаў, а Дмітрыя Шаўцова зрабілі дэпутатам. У другі раз атрымаў дэпутацкі мандат і Олег Гайдукевіч, былы міліцыянт, які прыйшоў у палітыку, узначаліўшы кішэнную псеўдаапазіцыйную ліберальна-дэмакратычную партыю Беларусі. Дарэчы, гэтую партыю ён атрымаў у спадчыну ад свайго бацькі, Сяргея Гайдукевіча. У 20-м годзе Гайдукевіч спачатку збіраўся быць кандыдатам у прэзідэнты, але пасля перадумаў і стаў даверанай асобай Лукашэнкі. Ён зняўся са словамі «Нельга дапусціць развал Украіны» і «Я не прастытутка», што б гэта не азначала. Цяпер Гайдукевіч рэгулярна з'яўляюцца ва ўсіх магчымых перадачах і каналах, дзе чакана ухваляе ўладу і асабіста Лукашэнку. Таксама ён наведаў акупаваныя Расіяй тэрыторыі Украіны, нібыта з гуманітарнай місіі, а улетку прапаноўваў, каб у прэзідэнту ў Беларусі не маглі нават тэарэтычна балатавацца людзі, не зацверджаныя зверху. Праўда, за апошні час Гайдукевіч найбольш запомніўся 2 зусім іншымі момантамі. Першы – гэта крымінальная справа аб падпале яго дома, па якой судзілі аж 18 чалавек. Усім далі жорсткія тэрміны да 25 гадоў. Ну і другі момант выпадкова апублікаваны ў тэлеграм-канале Гайдукевіча «Чэліс», ад якога сам ён катэгарычна адхрысціўся.
Вось такія у нас з вами народныя абраннікі. Іх біяграфіі, словы ці дзеянні красамоўна паказваюць, на якіх людзей сёння разлічвае Лукашенко і каго ён прызначае імітаваць палітычную дзейнасць. Але ж будзем спадзявацца, што калісьці у Беларусі з'явіцца сапраўдны парламент, куды дэпутатаў не прызначаюць зверху, а выбіраюць падчас рэальнага галасавання, і за месца ў якім па-сапраўднаму змагаюцца сапраўдныя палітычныя партыі, якія прадстаўляюць розныя групы і погляды беларускага грамадства. І раней ці пазней гэта абавязкова адбудзецца.